Усіх вітаю. Ось поглядзіце, якая пошта, дастаўка пасылак. Дыстанцыйна падыходзіш, думаеш, глядзіш на экран і адчыняецца нейкая дзвёрка. А якая выпадку... О! Падыходзіш сюды. Бачыце, якая скрынка. І гэта ўсё робіцца па вашай заяўцы. То я цяжкая, такая, слухай, Іван. Вырашыў прыбіральні памыць рукі. Стаіць вось такі кран цудоўны. Ціскаю туды-сюды, думаю, ну сапсаваўся. І тут зусім ён не хоча нешта рэгулявана. І тут прыйшоў. Думаю, няўжо яны зломаны? Але потым цісь, і там па часу 15, ну хвілінку. А тут уже рэгулюеш сабе. Вось Фіат стаіць, гіперкар Малюх, польскі. Можна лётаць куды заўгодна. Бачыце, як тут все зроблена надзейна і добра. О. Не, Малюх, но хутчэй за ўсё яны з Фіата гэта. О. Вось што робіцца у Варшаве па наяўнасці яблыкаў, зразумела, якіх хочаш. Гатункаў, грушаў, зразумела, апельсин, агародніны, пачынаючы ад радзіскі, морква, сельдзярэй, пекінская капуста. Нават вось сет купіў сабе і які борщ зрабіў. І вось гэта, паглядзіце. І гэта прычым такая забегалаўка, якая, ну іх тут шмат. Какі, дарэчы, танней, чым зараз у Менску каштуюць. Кокосы, вось кокосы, калі ласка. Чэры. Гэта тая самая крама. Толькі ўжо больш прэзентабельная тут. Маліна. Падымаецца пар над ежай. Над сапраўднай кітайскай. Сёння прывезлі з Пекіну. Нам разагрэлі. Соус чылі. А гэта калейка з агароднінай. Тут усё самае смачнае. Бульбачка па даляру. О, людзі бяруць шмат. І мы возьмем. І нават і яйкі тут можна ўзяць. Даеш свае скрынкі, даюць табе яйкі. Агуркі кіслыя бочкамі. А вось курчакі і яйкі ў кашах. Бяры, не хачу. Вось журавіны. 10 даляраў за кілаграм. Для аматараў карыснага харчавання ёсць тыквы. Бачыце, цыбуля і бульба. Для прыборкі снегу і рознага смецця вось такія апараты тут ёсць шыкоўныя. Бачыце? І не трэба ніякіх вялізных трактароў. Вось такая тэхніка. Чых-чых, затору. О, бачыце, кіраванне якое. І рулі, ўсё, і прыборы. Все тут ёсць. Набылі з Янкам 2 торбы харчоў на мясцовым базары.